Прывітанне, сябры! Наш новы выпуск, новая паездка. І на гэты раз мы едзем у Брэст. Дарога займае каля 3,5 гадзін, таму з Мінска мы выехалі вельмі рана. Надвор'е ўжо зусім іншае, чым у нашай зімовай паездцы ў Гомель. Снег яшчэ месцамі ляжыць, але дарога значна лягчэйшая і спакайнейшая. Святлее хутчэй, і нават атрымалася засняць прыгожы сонечны ўсход. Па дарозе мы праехалі адзін з сімвалаў у Брэсцкай вобласці – фігуру зубра, якая нагадвае пра Белавежскую пушчу і прыроднае багацце гэтага рэгіёна. Зрабілі невялікі перапынак на запраўцы. Трэба было крыху адпачыць ад дарогі, пачысціць шкло і проста паглядзець, як прачынаецца прырода ад зімы і наступае раніца. Уехаўшы ў Брэст, я адразу заўважыла невялікі святляфор для веласіпедыстаў. І гэта зусім не выпадкова. У горадзе вельмі шмат людзей, якія перамяшчаюцца на роварах. Праўда, новае правіла спешвання пакуль яшчэ не ўсе выконваюць. Прывітанне, сябры! Прывітанне, сябры, з славутага горада Брэста. Так, сёння мы трапілі ў Брэст. Ужо сакавік. Тут вакол такая весна цудоўная. Паглядзім, што на што ў нас хопіць часу. Так. І гэта паспрабуем паздымаць. У нас было не вельмі шмат часу, ды ў Брэсце мы ўжо былі раней. Таму ў гэтым выпуску мы не наведваем самыя вядомыя турыстычныя месцы, напрыклад, Брэсцкую крэпасць або музеі. Гэта хутчэй наша невялікая гарадская прагулка і асабістае знаёмства з горадам у сакавіку. Так, маленечкае перакрыжаванне. Вось там ідзе алея ліхтароў. Мы вырашылі паесці. Але вырашыць цяжка. Вот тут не адзін, не два, нават не 3 кавярні, 4. 3 кавярні, адзін нейкі рэстаран. Вось на гэтым маленькаму музейнічкам перакрыжаванні. Вось будзем вырашаць, што мы будзем есці зараз і куды пойдзем. Зарадзіўшыся ранішняй кавай, мы накіроўваемся да аднаго з цікавых месцаў Брэста – алея ліхтароў. Гэта незвычайная вулічная экспазіцыя, дзе кожны ліхтар – гэта маленькая мастацкая гісторыя. Дарэчы, у Брэсце мяне вельмі здзівіла колькасць крамаў краснага пішчавіка.
Яны сустракаліся даволі часта, нават на галоўнай пешаходнай вуліцы. Ефес. Написано? Грецкий бог кавалей. А я думала, завод. Тут Ефест называется. І Ні? вытворчасць, і Вытворчасць. грецкі бог кавальства. И все у Бресте. На аллее Лихтаров. Чаю мне. Ти что у вас там Гарбаты. есть? Горбата? Ти что-нибудь покрепче? Крапчей. Ото не стрес, а Ну, Бреста. Или дякую вам. Не змогли з Артёмом вырашыць ці буслы, ці чаплі гэта. Хто што ўбачыць. А мажоровы. А написано нешта? Понятно. А, компания. Это шпакляк? Уплыв. А, это поезд чыгуначны. Нешта. А, чыгунка. Я зараз не убачила, а ось ти сказав. Я не ще тут. Только статуи. И лаука, нейка такая. Да. И это як одна композиция. Лава з труб. И 0,5 сантехника. Не сантехник з 0,5, а 0,5 сантехника. Люк і ще один. Цікаво. Откуда? Или чужие, я думаю, варили. Трубы. Старые. И пёсель, и рослины, и он. Усё. Брестское городское ЖКХ. Падчас прагулкі па савецкай вуліцы я звярнула ўвагу на верш на беларускай мове. Спачатку падумалася проста верш. Але калі пачытаеш яго і пачынаеш чытаць у галаве сама з сабой, з'яўляецца мелодыя. І становіцца зразумела, гэта ўжо амаль песня. Ну што, пазналі? Десятого сакавіка. Яліначка упрыгожаная. Плюс 15 на вуліцу. Так, Брест. Не Цікава. больше, не меньше. Далей мы выходзім да помніка тысячагоддзя Брэста. Так, дайшлі да помніка тысячагоддзя Брэста. Ён знаходзіцца на скрыжаванні вуліц Савецкай і Гоголя і лічыцца адным з галоўных сімвалаў горада. А цяпер зноў пра вершы, якія мы заўважылі на сцяне. Гэта праект «Вершы Брэст».
які ўпрыгожвае горад радкамі беларускіх паэтаў. І так здаецца, што паэзія робіцца часткай гарадской прасторы. І ў Беларусі паўсюль ёсць вілаўт. Помнік ты маеш на увазе? Не, асобнага помніка няма, але у кожным помніке ёсць вілаўт. Абавязкова. Час Вітаўта. Артём, ты не жадаеш гэты сапажок пацярэць? Патрэць, бо гэта для грошай. Не ведаю чаму. Сапог і грошы як звязаны, але, магчыма, грошы туды кладуць у сапажок. Мерыць не буду. А там трэба ці мераць? Не. Хто гэты сапог? А, прымерю. Ну, ўсё не будзе грошай. Як гаварыў Караткевіч, чалавек усё з'яўляе сваёй воляй. Да. Ніхто не робить это. Оп. Okay. Ось які помнік грошы прыносіць. Кошель монеток? Ну да. Першы монетный двор. Воу. Гонорары будем считать. Лічыць гонорары. А тут таксама адбітак. Да. Зараз, калі атрымаецца. Ну да. Адбітак і згэтуль. І згэтуль. Вось пра гэты кінотэатр я Артёму распавядаю, што гэта у прошлым была сінагога. Падобны ён да сінагогі. Не, зусім не падобны. І вось перабудавалі, і гэта стаў кінотэатр Брэста. Вось што ўбачылі і заўважылі з Артёмам, што розныя тут установы, яны маюць нейкую такую назву. Маюць назву словазлучэнняў розных. Вось. Хорошее заведение. Давай кофе. Што яшчэ бачылі там? Ну, шмат такога. Нужно поесці. Ну, такія. Нібыта дзеі такія, мы разумеем. На сонейкі яна будзе прыгожага. Алмазнага колера. Гуляючы па пешаходнай вуліцы Савецкай, мы зайшлі ў старую аптэку. Яна выглядае як маленькі музей. Шкляныя бутэлечкі, скляначкі, старая аптэчная мэбля. Але пры гэтым гэта звычайная дзеючая аптэка, дзе можна набыць лекі і медыцынскія прылады. Яна была адкрыта яшчэ ў 19 стагоддзі, каля Брэст уваходзіў у склад расійскай імперыі. 47-й то не з такімі і працавала. Медицинский календарь 1911 года. Унутры захавалася шмат гістарычных дэталяў. Аптэчная мэбля, шкляныя бутэлькі, скляначкі для лекаў і іншыя фармацэўтычныя інструменты. Атмасфера нагадвае невялікі музей, але пры гэтым гэта звычайная дзеючая аптэка. Падобна, як у Троіцкому.
Міма такой крамы прайсці было проста немагчыма, і нават атрымалася набыць невялікі сувенір – манеткі з выявамі ліхтаршчыка. Вот этот. Прыйшоў час падсілкавацца, і мы зайшлі ў рэстаран беларускай кухні «Каза». Інтэр'ер тут вельмі атмасферны, шмат дрэва, скуры, саломы, нацыянальныя дэталі. Адзінае, што нас крыху здзівавала, меню было без беларускай мовы. Облепиховый квас. Ну, по запаху нібито там алкоголь есть. Пасля абеду мы пайшлі да набережнай ракі Мухавец. Тут знаходзіцца прыемная прагулачная зона, шмат зялёных месцаў і цікавыя арт-аб'екты. Я не бачила, што гэта рэклама. Я думала, це беларуская мова. У пашане тут. Цмок. Ці верно. Ой, нават тут мы вийшли, яны якраз поруч. А яны спять? Ці ні, я не бачу. А тут мелко так? Да. А, я одну бачу. Гэта спіць, і гэта яго ахоўвае. А вось там колькі іх. Птушек розных. А так само тут. Ай, як ляцяць. Привіталіся. Прывіталіся? Асобна мы паглядзелі сонечны гадзіннік Брэста. Яго асаблівасць у тым, што кожная дэталь на ім адлюстроўвае славутасці горада.
Ці не думаеш, што гэта брэсцкая крэпасць? Дзе? Гэта ці вароты. Ну, Тираспольские ворота. да. На 2 гадзіны. Нормально настроено. Да? Дакладна? Трындись на полгодины. Пад вечар мы адпачывалі ў скверы на вуліцы Гогаля. Гэтае месца знаходзіцца паміж брэсцкім акадэмічным тэатрам драмы і брэсцкім тэатрам лялек. Брэсцкі акадэмічны тэатр драмы быў адкрыты ў 1944 годзе, амаль адразу пасля вызвалення горада. Ён стаў адным з галоўных культурных цэнтраў Брэста. У 2014 годзе тэатру быў нададзены статус акадэмічнага. Тут ставяць як класічныя спектаклі, так і сучасныя пастаноўкі. Рэпертуар ёсць і на рускай, і на беларускай мовах. А яшчэ гэты тэатр вядомы міжнароднымі тэатральнымі фестывалямі, якія рэгулярна праходзяць у Брэсце. Брэсцкі тэатр лялек – адзін з найстарэйшых тэатраў лялек у Беларусі. Ён быў заснаваны ў 1963 годзе. Спачатку спектаклі ставіліся пераважна для дзяцей, але з часамі з'явіліся пастаноўкі для дарослай аўдыторыі. Тэатр удзельнічаў у міжнародных фестывалях і гастралюе ў розных краінах. Сёння яго пастаноўкі вядомыя сваёй візуальнай выразнасцю і творчым падыходам да класічнай гісторыі. Пад вечар мы круху адпачылі ў скверы паміж гэтымі двума тэатрамі, пасля зайшлі ў кафетэрыю. Гісторыя, каб сагрэцца, набрацца сіл перад дарогай дадому. І ўжо пасля гэтага наш вялікі дзень у Брэсце падышоў да канца. Дзякуй, Брэст, за гэтую гісторыю. На гэтым усё. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, стаўце лайк, пішыце каментары, падпісвайцеся на наш канал і да сустрэчы ў наступным відэа.